належны час я дасылаю вам свае шчырыя вітанні. Прыспела пара выпраўляцца ў новае падарожжа, дзе, як заўжды, чакаюць неспадзяваныя сустрэчы, яскравыя ўражанні, магчымасць дакрануцца да даўнішніх каштоўнасцей. А як вядома, калі займаешся справай, якую любіш, часу не існуе. Зрэшты, як і неадольных адлегласцяў. Вось мы выпраўляемся ў чарговую фальклорную экспедыцыю. Яе парадкавы нумар 699. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае Чачэрскага раёна. Садою груша росла, в саду выросла, на высокой дереве поделилась. На высокой дереве поделилась. На высокой терем дай на улицу, там сидела вдова, поздно с вечера одна. Там сидела вдова, поздно с вечера одна. Зажигала свечу из воску ярогой, дожидала игрушка разудала. Дожидала игрушка разудала. И шуметь, и греметь по дорожаньке, то не вор, не злодей, не разбойничок. То не вор, не злодей, не разбойничок. То не вор, не злодей, не разбойничок, то давнушки пришел и полюбовничок. То давнушки пришел и полюбовничок. Трымалі рух да паўднёва-ўсходніх межаў краіны, праехалі ажно 323 кіламетры, дабраліся да вёскі Бабічы, што ў Чачэрскім раёне. Тут і будзем бавіць час у кампаніі з удзельнікамі народнага фальклорнага калектыву «Лёс», створанага больш за паўстагоддзя таму, у 1972 годзе Аляксеем Маркоўскім. А ў 90-м ім ужо было нададзена найменне народнае. Так што самі разумееце, які багаты вопыт і жыццёвы, і творчы маюць гэтыя жанчынкі. Будзем пераймаць, а пакуль час зазірнуць у студыю гуказапісу. Там прагнуць распачаць працэс надання новага гучання народнай песні. Саунд-прадзюсар Геннадзь Цыракваш і сямейны дуэт Валянціна і Людмілы Кірыленка «Явар і Каліна». И снова говорю всем привет. Тема сегодняшней песни, конечно же, любовь. И это очень-очень даже в тему сегодня, потому что нам поможет эту песню озвучить семейный дуэт Валентин и Людмила. Валентин, Людмила, приветствую вас. Добрый день, поважанный Геннадий. Как настроение? Веснавы настрой, усё цудоўна, потому что песня сегодня будет цудоўная. Почему остановили свой выбор именно на
этой песни. Вы ведаеце, калі нам гэту песню прапанавалі, мы з вялікай радасцю з Людмілай адклікнуліся. І хочу сказаць, што песня з маёй малой радзімы, з Чачэрскага раёна. А я сам нарадзіўся ў Будакашалёўскім раёне, а гэта мяжа, гэта суседнія раёны Гомельскай вобласці. І варыянтаў гэтай песні вельмі шмат на Беларусі існуе, асабліва на Гомельшчыне. Напрыклад, у Чачэрскім раёне, вось, што прапануе нам калектыў «Лёс», «Вёскі Бабічы», гэта песня пра грушку. У садзе грушай расла, называецца. А ў нас на Будакашалёўшчыне спяваюць пра сасну, такую ж самую песню, толькі там сасна. У нас спяваюць, напрыклад, «Ты сасна, моя сасна, чаго рана ўзышла, на высокі цярэм пахілілася». Ну и далей по тексту, вось як тут про грушу спевается. Ну что ж, тогда начинаем нашу работу. Починаем. С задовольнением. Я Варкаліна, сямейны дуэт Валянціна Кірыленкі і Людмілы Кірыленка, салістаў заслужаных калектываў Рэспублікі Беларусь, ансамбляў народнай музыкі «Бяседа» і «Свята». Творчы тандем узнік у 1998 годзе, калі была створаная сям'я Кірыленкаў. Як і абяцала, распавяду вам тое, што здолела даведацца пра гісторыю вёскі Бабічы, што ў Чачэрскім раёне.
У адпаведнасці з пісьмовымі крыніцамі вядомая яна з пачатку 16 стагоддзя, як паселішча на мяжы Вялікага княства Літоўскага і Маскоўскага. У сярэдзіне 19 стагоддзя належала вёска памешчыцы Шарай. Згодна з перапісам 1897 года меліся тут царкоўна-прыходская школа, хлебазапасны магазин, ажно 5 ветракоў, 2 кузні і маслабойні, крупадзёрка, крама і, натуральна, карчма. На поўначы ад вёскі маецца радовішча мелу. У савецкія часы быў арганізаваны калгас «Ленінскі шлях», а з прамысловых аб'ектаў з'явілася воўначасальня. По полям орел кружился. Ой, дай на плечо. Крылай, ты скажи-ка правдочку, где мой милый? Ты скажи-ка правдочку, где мой милый? А мой миленький на заводе, а я на тяжеленькой на работе, а я на тяжеленькой на работе. А что он там делая, порабляя, а он медные трубочки выливая, а он медные трубочки выливая. Ой, я пошла, Славочка, по заводу, стой на тую девочку, что без рода. Стой на тую девочку, что без рода. Ай, этой Славочки не боюсь, я на этой девочке женюсь. Я на этой девочке женюсь. Баба Марусь, я чула такую байку, казали, что у нас у деревне велись русалки коло речки. Це правда это? Правда, велися. Едут копи, сено едя по узречку, і там русалки сидять. У копах У копах сидять русалки і Ну, яны ж туди залазили, вони ж робили шкоду людям. Звінуться копи, і люди бачили і казали, це розказували наші баби і дяди. Ой, як... О, да. Баба Анюта, може ви ведаєте яку історію молодості, розкажете нам? Ой, а мне самой было. Была я малая, побегла в баню після всіх. Говорят, нельзя в бане поздно мыться одному, особенно одному. А я что-то забылась и побегла туда. Подбегаю к бане, там шум, веники. Я испугалась, домой пробегаю, матке говорю. Так и так не смогла туда зайти.
Ой, говорит, аж там девчички мыются. Нельзя После такой 12, порой. так? Вот. Да, и Нельзя русалки такой, вылезли в бане в русалки, 12 часов. Разували девчички их. Нельзя вообще ходить Да, одному в нельзя, баню. страшно. Конечно, нельзя. Ну, Одной нельзя вообще в бане быть. Жуткие истории, да, Семенович? Летела та ширая зязюля, и упала в гаю на краю. Летела та ширая зязюля, и упала в гаю на краю. Любил я красивую девчонку, теперь я любить не могу. Любил я красивую девчонку, теперь я любить не могу. Ой, тая красивая девчонка, с другим на свидании стоит. Ой, тая красивая девчонка, с другим на свидании стоит. Убил бы ее с первой пули, но жаль, мой товарищ стоит. Убил бы ее с первой пули, но жаль, мой товарищ стоит. А я наўмысна вяртаю вас з Бабічаў Чачэрскага раёна ў Мінск. З 2022 года сваім і калектыўным лёсам кіруе Людміла Мікалаеўна Міхалкоўская. Узрост удзельнікаў ад 37 да 74 гадоў. Пятро Семёнович Бежуноў, душа і музычны лідар калектыву. Спярша яго узначальваў, а цяпер стварае музычнае суправаджэнне пявунням. І ўсе самадзейныя артысты ашчадна захоўваюць народныя песні, прыпеўкі, гульні, карагоды, частку сваёй маладосці. Вось і ў студыі гуказапісу старанна спрабуюць захаваць пачутую песню. Саунд-прадзюсер Геннадзь Цыракваш і сямейны дуэт Явар і Каліна. Давайте ярко, выразительно. Кучаровая на высокие теремы похилилась, и на высокие теремы похилилась. Ну что ж, отлично, у нас все получается. Как вы познакомились? История вашей любви. Вы ведаеце, у нашай гісторыі, нашай сям'і ўжо законная, кажуць, 28 год будзе праз 2 тыдні. А так мы пазнаёміліся ў 1994 годзе, калі прыехалі ў Мінск вучыцца ва універсітэт культуры. З той пары мы ж сябравалі спачатку, ну а потым ужо спеліся. Песня нас аб'яднала. Мы працуем в професійных калектывах, і там свой рэпертуар ёсць. Што ў бяседзе Валентин працуе, я ў ансамблі свята. А ў нас з'явіўся свой рэпертуар. Калі дамоў прыходзім, мы іншы рэпертуар спяваем, каб заўсёды быць у працы, у творчасці, у нейкім творчым пошуку, таму што мы на месцы не стаім. Ну что ж, продолжаем в том же духе.
Народная песня спрадвеку святая, як даўніх знаёмых яна насвітая. Спявалі яе і дзяды, і бабулі, хацелі, каб мы гэту песню пачулі. Мы с вами поглубляемся у мінулае вёскі Бабічы Чачэрскага района. А пагадзіцеся, без гісторыі асобных яе жыхароў не існавала б і гісторыі вёскі. Таму давайте крыху узгадаем, якія майстры жылі на гэтых землях. Абрам Кісялёў ды Гераськін Ягор выдатна шылі і рамантавалі боты. Міхаіл Падабедаў плёў лапці, а браты Грэкавы пісалі абразы. Сяргей Міхалкоўскі забяспечыў усіх дзежкамі, а Фёдор Бежуноў ды Ісак Турмасаў самапрахамі і кроснымі. Ігнат Лазавы і Іван Зайцаў былі карабейнікамі, гандлявалі ў разнос галантарэю ды дробязі, неабходныя ў сялянскім побыце. Іван Кузьмічоў віў вяроўкі і не са сваіх аднавяскоўцаў, а літаральна з ільну і каноплю. У нас Валера ётаки. Давай-ка, Валера, спеем песню, запевай-ка. А мы поможем. Я пришел на вечер, как все улыбнулись, а молоденький памятки так затянулись. Девочки, девы! Туда, туда! Мы макуты, макута, мы макуты, макута. Девки по лесу ходили, любовались на ельяка, ельяки, шишки на ней. Коли был я молодый, и была гармошка, то мы девки промежком прыгали в окошко. Девочки, девы! Туда, туда! Мы макуты, макута, мы макуты, макута. Девки по лесу ходили, любовались на ельяка, ельяки, шишки на ней. Меня девоньки любили, помазай, мазали, девочкам не ходили, голову белали. Девоньки белые, Туда, туда! мои макуты, мои макуты, Девки по лесу ходили, любовались на ельяка, ельяки, шишки на ней. дали зубы, щелятится волосы, мы подрывачены, печёнок, молодых, капельку, поглядывайте, девоньки белые. Туда, туда! Мои макуты, мои макуты, Девки по лесу ходили, любовались на ельяка, ельяки, шишки на ней. девочки, сосёночки, зелёные, колючие, бабочки, мальчики, веселые, певучие, девочки первые. Туда, туда! Моя макута тоже туда, и моя макута тоже туда. Девки по лесу ходили, любовались на ельяка, ельяки, шишки на ней. Яшчэ адна невялічкая паўза ў нашым знаёмстве з калектывам «Лёс» вёскі Бабічы Чачэрскага района. Усю захаваную фальклорную спадчыну удзельнікі дораць гледачам на самых розных фэстах і імпрэзах. Александрыя збірае сяброў, берагіня, аўцюкі, кліч палеся, дажынкі. А ніводнае знакавае мерапрыемства не абыходзіцца без іх душэўных песень, традыцыйных танцаў, жартоўных баек і прыпевак. Мы вернемся ў Бабічы акурат пасля візіту ў студыю гуказапіс суда Геннадия Саракваша, Валентина и Людмилы Кириленков. Хорошо, можно еще веселее, еще позитивнее. Да, здесь двуголосие сразу.
двойничок, до дівчини прийшов я їй мільйоночок. А расскажите, в какой момент решили, что сцена – это мое? Ну, мы с дзяцінства, ось як і Людмила, так і я, марили про тое, каб быць на сцэне і спявалі. У меня был такой выпадок. Гадавалася я на канікулах у своей бабулі на вёсцы. І ось аднойчы я по тэлебачанню бачила, як дырыжор палачкой хорыша махае. Ну, я взяла у бабулі спицы и давай перед Вязальные. люстэркам нешта там дырыжировать. А помните свое первое выступление? Я помню, это было ў школе, на сцэне. Маленькая, хвалявалася, у пярэднічку адзетая ў школьным плаце, звалілася адна ў мяне тут фальбона, но нічога страшнага. Моя таксама першая песня была гэта «Нясе Галя воду». Потым у школе, канешне ж, шматлікія выступленні на розных конкурсах і школьных мерапрыемствах. А таксама удзел у рэспубліканскім тэлерадыёконкурсе «Чырвоныя гваздзікі». А я не магу не пазнаёміць вас з людзьмі, якія нястомна нясуць радасць і сваю спрадвечную мудрасць усім, хто мае шчасце з імі пазнаёміцца. Пра гэта ў рубрыцы «Простыя лёсы». Марыя Максімаўна Брайцева нарадзілася ў родных Бабічах у сям'і калгасніцы і лесніка. Ганна Васильевна Гатэнка – 10-я з 11 дзяцей сям'і Мудраковых. І, як заўжды ў вясковых сем'ях, змалку засвойвалі яны традыцыйную жаночую працу. Маці навучила праці. Маці тоже з покаці была.
И тут у нас 3 детей было, меньшие померли, а я старше осталась жить. Раньше же все прали. У нас и овечки были, ткали, сукно прали, Всё мать прали. ткали на кросны и делали и куртки льоны такие, гоняли, шили. ой, тропали тропышкам, Да. все это делали сами. И шовцы были, шили куртки в школу, Да. я помню, И даже всё мои это браты прали. ходили в школу в куртках. И на верочёны, и на санапраде, на все это прали. Як і належала дзяўчатам, якія ішлі замуж, бацькі, нягледзячы на беднае жыццё, знаходзілі, што даць у пасаг. Давала ж матка ці бацька, хто там быў, выдзялялі прыдана. Падушкі, караваць, усё, і сундук, і ў сундуку там жа адзежа, і ўцелькі, і рушнікі, ўсё было, і палотны, і ўсё. Это давали. Да. Тады ж не было шкафоў, а былі сундукі, скрыні. И вот с такими рукавичками вышиваные свадьбы делали. Да, свадьбы. Вот. Я шла замуж, у меня был сундук и 4 подушки, потому что перья собирали, гусей держали мы раньше. Да, перья много было. 4 подушки, одеяло, должно быть 2 простыни и матрас, и койка. Марыя Брайцева замуж так і не выйшла, а вось Ганна Гатенка двойчы сустракала сваіх абранцаў. Пришел с армии, поехали к брату. Там не захотели жить в Волгоградскую область. Ну, там трохи побыли, домой вернулись. И он остался в Москве, через Москву же ехали. А я сюда домой приехала, я была уже в положении. Пришла к свекрусе, жила, у ее год жила. А тогда он там в Москве себе нашел другую. Але, нягледзячы на цяжкасці, з цеплынёй узгадваюць сваю маладосць. Вот тогда и плохо было все, а на улицу у себя бегом, пьем. Песни о Да. всех концах, и песни бабы поют, и мы зимы пьем, и гармония играя, и танцуем, и все это. А теперь нигде ничего нема. И до 12 часов сидим, вышиваем про дом. Весело так было. Да. И весело, и песни пьем на улице, як только праздник, эти все у вечера, и женщины Беднее старшие. жили. А Да. теперь я не хватаем, сейчас не хватаем, а люди теперь скучные. Спадзяюся, вы адчулі непараўнальную цеплыню і пяшоту, якімі адорваюць кожнага гэтыя простыя беларускія жанчыны. Семенович, а давай-ка споем припевки Урешка. Судовно тебе припівки тримаю. Давай, Петровна, припевай. Ну, подружки дорогие, я скажу вам просто, будем петь и веселиться лет на 90. Белорусская диета бульбой называется, я веселье полгода веселее пивается. Белорусская диета бульба, сало, молоко. Ни разочку этим летом я не гладила в трюмо. Я иду, он валяется на льду. Слава богу, околел, как собака надоел. А баба деда хоронила, всю дорогу плакала, а у деда из кармана самогонка капала. Зашел дед в туалет, а в кармане денег нет. Шарю, не нашел, а процесс уже пошел. Я забила кабана, дети все грузились. Слава богу, под столом кухар вот забылись. Ну что ж, мы подошли к финальной точке, к нашей. Я получил огромное удовольствие в работе с вами, в работе с вашим дуэтом. Очень приятно было поработать. Зритель оценит,
как ваше впечатление? Дзякуй, нам таксама вельмі спадабалася. Хочам сказаць самыя цёплыя словы ў адрас усіх удзельнікаў фальклорнага гурта «Лёс» вёскі Бабічы Чачэрскага раёна. Вялікі вам дзякуй, шаноўныя, за вашу працу, за тое, што вы захоўваеце, гэта ўсё зберагаеце традыцыі. І все гэта нясеце ў народ, і мы разам з вами у вас вучымся, таму што будзеце вы спяваць і спявайце доўга-доўга яшчэ, каб здаровенькія былі, шчаслівыя, і будзем мы таксама у вас вучыцца і перанімаць гэтыя песні і несці на сцэну. Спасибо вам. Еще раз было приятно. До свидания. Дзякуй вам. Дзякуй, Геннадзь. Вось, уласна кажучы, ўсё. За гэты час набыла новае гучанне, песня, запісаная ад народнага фальклорнага калектыву «Лёс». Завершылася і нашая вандроўка ў Бабічы Чачэрскага раёна. Будзем слухаць «У садзе груша расла» у інтэрпрэтацыі сямейнага дуэта «Явар і Каліна». Ацэньваем і сустракаемся праз тыдзень. Тым больш, што нагода значная. Мы паспрабуем адшукаць і аднавіць юбілейную 700-ю песню. Так што не прапусціце. Я ж не стамляюся нагадваць, усе апантаныя могуць пацікавіцца абраднымі і песнямі на нашым YouTube-канале. Вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. В саде грушай росла кучаровая, на высокие теремы похилилась, и на высокие теремы похилилась, на высокие теремы, да и на вулицу, там сидела девчина поздно з вечера одна, там сидела девчина поздно з вечера одна. Запаливала свечу золотая рога, дожидала дружка и разудала, дожидала дружка и разудала, и шумит